Урачыстыя мерапрыемствы, прысвечаныя Дню абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Беларусі, сёння праходзілі ля многіх знакавых месцаў. Але герояў не стала выключэннем. Сотні людзей сабраліся на мітынг. Сярод прысутных – гарадскія ўлады, моладзь, ваеннаслужачыя і прадстаўнікі арганізацыі і прадпрыемстваў. Пасля слоў віншаванняў да манумента ўсклалі кветкі. Памяць тых, хто загінуў, выконваючы свяшчэнны абавязак па абароне айчыны, ушанавалі хвілінай маўчання і зброевым салютам.